Добрый вечар, шановнае спадарства. 1 красавіка, але сёння будзе без жартаў. На гадзінніках 21 з вами Вітаў Ціўчык. Запрашаю на галоўныя навіны Беларусі і свету ў аб'ектыве. Рэакцыя як з Чарнобылем. Памерла настаўніца, але Міністэрства здароўя адмаўляецца даваць поўную інфармацыю. С школы началось, понимаете? Со школы началось. Пандэмія працягваецца. Улады абмяжоўваюць рост цэнаў, але не на ўсё. Ситуация вообще не очень в стране, и 5-7% это много. Каранціну дагэтуль няма. Тыя, хто можа, ізалююцца самастойна. Я отпросилась у своей начальницы для того, как працаваць з дому. Я могу. Моя праца не звязаная конкретно з офісом. Міністэрства аховы здароўя афіцыйна пацвердзіла 2 выпадкі смерці. Цытата: «Паводле папярэдніх звестак абцяжараныя каронавіруснай інфекцыяй». Адначасова установа адмаўляецца нармальна і без загадак падаваць інфармацыю пра колькасць хворых. За скепкаў афіцыйных паведамленняў медыі вылічылі паказнік 217 чалавек. З розных рэгіёнаў краіны з'яўляецца шквал інфармацыі пра тое, што заражаных у разы больш. Журналісты гэта спраўджваюць. Пра тое, што мы ведаем ужо дакладна. Ірына Драфічук. Яшчэ адна ахвяра коронавіруса ў Беларусі. Уначы ў Капыльскай раённай больніцы памерла 70-гадовая пацыентка. Жанчына жыла ў вёсцы Доктаравічы, дзе зафіксавалі выбух COVID-19. С мужем жила, и детки у нее есть, и внуки, все, очень хорошая семья. Жалко, конечно. Днямі ў Доктаравічах і суседніх вёсках працавалі медыкі ў спецадзенні. Школу закрылі на каранцін, а дзяцей, якіх забралі ў Капыльскую больніцу, не адпусцілі дадому да гэтага часу. Сітуацыя ў вёсцы напружаная, жыхары надзелі маскі, а інфармацыі маюць няшмат і дзеляцца неахвотна. Знаю только, что людей неких много забрали, механизаторы повезли на обследование. 36 человек еще лежат в больнице. Кто у Минска, а кто у Нищеже. Даже детское отделение не пускают. Завезли продукты, передачку, вещи. Даже вещи старые не отдали, чтобы постирала мама. Мясцовыя дактары ды ўлады перанакіроўваюць па інфармацыю ў Міністэрства аховы здароўя, куды цягам дня мы так і не змаглі дазваніцца. У Віцебску, дзе зафіксавалі першыя ў Беларусі выпадкі заражэння па-за сталіцай, а таксама першыя смерці ад COVID-19, студэнтам ліцэю прыборабудавання адмянілі каранцін. Навучэнцы пішуць пра гэта ў садсетках. Кіраўніцтва ж ліцэю адмаўляе, што заняткі ўвогуле адмянялі. Официально занятия никто не отменял, просто есть некоторые заявления родителей, но это как у всех, которые, скажем так, взяли своих детей на себя и посадили их на 2-недельный карантин. Но их немного. Мониторинг проводит и Министерство, и Управление образования по посещаемости ежедневно. У Віцебскім дзяржаўным універсітэце паводле кіраўніцтва установы таксама няма каранціну. Хоць у сацыяльных сетках навучэнцы пішуць, што інфікаваны адзін з выкладчыкаў. Ёсць інфармацыя, што студэнтам розных навучальных установаў забараняюць з'язджаць дадому на выходныя. Добрый день, а что у нас есть? Але інфекцыя і так ужо выйшла за межы буйных гарадоў. З падазрэннем на каронавірус у гомельскі інфекцыйны шпіталь трапіў дырэктар сельскагаспадарчага прадпрыемства «Новая Ніва» з вёскі Ліпляны Лельчыцкага раёну. Будынак управы зачынены, мясцовыя жыхары размаўляюць з журналістамі без энтузіязму. Завчера забрали нас дрына. Этот вирус заболел. А я общался в гараже, в конторе. И его разъедет, их туда повезли все в Гомель. Страшно, я переживаю же за близких, за родственников. Так работаю. Посевная идет, все нормально. Так. Першы выпадак коронавіруснай інфекцыі прызналі ўлады Магілёўшчыны. Доктарка Крычаўскай дзіцячай паліклінікі заразілася ў Віцебску, дзе была ў працяглым камандзіраванні. Радыё Свабода са спасылкаю на свае крыніцы паведамляе, што ў Гомлі дыягнаставалі ковід у трэнера дзіцячай спартовай школы, якая цяпер на каранціне. У Менску ж на каранцін адправілі цэлы гальванічны цэх механічнага заводу імя Вавілава. Паводле адміністрацыі заводу у адной з працаўніц знайшлі коронавірус. На заводе тут опрыскивали все этим дезинфицирующим раствором, там это маски выдали.
на улице гораздо больше шансов. Если по-грамотному, уже давно надо было все закрыть и сидеть всем дома. Объявляют это где-то в России, там везде по государствам. У нас как-то так это скромненько умалчивают. Где, что и сколько там больных. Міністерства аховы здароўя заяўляе, што, цытата, «нічога небяспечнага для грамадзянаў і звышнатуральнага ў краіне не адбываецца». Ірына Дарафейчук, Белсат. У Беларусі стан з эпідэміяй COVID-19 значна горшы, чым паведамляюць улады, заявіў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа. Паводле кіраўніка суседняй краіны, кантакты з Беларуссю трэба абмежаваць, так як у нас, цытата, не кантралююць сітуацыі, а рызыка сапраўды адчувальная. МЗС Беларусі адказала літоўскаму прэзідэнту словамі «старой шапакляк з савецкага мультфільму». Кто людям помогает, тот тратит время зря. Хорошими делами прославиться нельзя. Таксама і ў гэтым выпадку, бо пачынаючы 16 сакавіка гэтага года Беларусь прапановвае адну з нямногіх магчымасцяў даставіць дамоў літоўскіх грамадзянаў. У Літве першы выпадак заражэння каронавірусам зафіксавалі ў той самы дзень, што і ў Беларусі. Ужо больш за 2 тыдні ў краіне дзеяць каранцін з драконаўскімі абмежаваннямі. Тым не менш, на сённяшні дзень у менш як 3-мільённай Літве налічылі 581 хворага на COVID-19. З іх 7 чалавек выздаравілі, а 8 памерлі. Таксама сёння стала вядома, што Беларусь, магчыма, запросіць місію экспертаў Сусветнай арганізацыі здароўя, якая ацэніць сітуацыю ў нашай краіне. Яшчэ тыдзень таму рэгіянальны дырэктар Еўрапейскага бюро САС Ганс Клюге хваліў дзеянні Міністэрства здароўя. Сёння ў САС зазначылі, што сітуацыя ў Беларусі развіваецца вельмі хутка, і было б лепш, каб беларускае міністэрства падавала інфармацыю больш поўна і рэгулярна. У ЗША б'юць трывогу. Ахвярамі каронавіруса там ужо сталі амаль 4000 чалавек. У выніку Злучаныя Штаты выйшлі на 3-е месца ў свеце ў колькасці памерлых ад інфекцыі пасля Італіі ды Іспаніі і на 1-е ў колькасці інфікаваных. Усяго ў свеце налічылі амаль 900 000 выпадкаў заражэння. Падрабязней Віталь Бабін. Пытаннем жыцця і смерці назваў прэзідэнт ЗША Дональд Трамп апошнюю статыстыку пра каронавірус у краіне. А яна несуцяшальная, толькі за сотні тут памерлі амаль 1000 асобаў, а агульная колькасць заражаных наблізілася да 200 000. Пытанне ў тым, што здарылася б, калі б мы нічога не зрабілі, бо былі людзі, якія казалі: «Давай пачакаем». Што б здарылася? У выніку загінулі 1,5 мільёна чалавек, ці нават 2 200 000 амерыканцаў. Найбліжэйшыя тыдні будуць правяраннем на трываласць, адзначаюць эксперты. Прычына не толькі ў перапоўненых шпіталях, але і ў нястачы медычнага абсталявання, таксама сродкаў абароны. Дапамогу ў барацьбе з інфекцыяй запрапанавала Расія, накіраваўшы самалёт з неабходнымі медыкаментамі і абсталюнкам. Крызісная сітуацыя захоўваецца і ў Еўропе. У Францыі, да прыкладу, ад каронавіруснай інфекцыі толькі за апошнія сотні памерлі амаль 500 чалавек. І хоць Сусветная арганізацыя здароўя фіксуе паступовую стабілізацыю выбуху ў Еўропе, улады большасці еўрапейскіх дзяржаў па-ранейшаму не адмяняюць абмежавальных захадаў. Напрыклад, сёння ў Польшы дзеюць яшчэ больш жорсткія захады датрымання каранціну. Зачыняюцца паркі, бульвары, гатэлі, цырульні. Абавязковая дыстанцыя паміж пешаходамі 2 метры. А карыстацца грамадскімі самакатамі і роварамі забаронена. Паступова каранцінныя абмежаванні ўводзяцца і ў Афрыцы, якую каронавірус, калі верыць афіцыйным звесткам, пакуль маштабна не закрануў. Найбольш цярпяць Марока, Алжыр, Егіпет і Паўднёва-Афрыканская рэспубліка. У апошняй, паводле звестак універсітэту Джонса Гопкінза, зафіксавалі больш за 1300 выпадкаў заражэння. 5 чалавек памерлі. Я баюся, бо яшчэ не ведаю сваіх вынікаў. Гэтая хвароба сур'ёзная, людзі паміраюць. Таму мы ставімся да гэтага сур'ёзна. У Андзе цяперашнюю пандэмію назвалі самым вялікім выпрабаваннем. Пасля Другой сусветнай вайны думаюць, што жыхары афрыканскага кантыненту самыя непадрыхтаваныя да інфекцыі. І праз адсутнасць належнага медычнага абсталявання, і праз нястачу тэстаў. Да прыкладу, нігерыйскі цэнтр кантролю за распаўсюдам хваробаў да пачатку мінулага тыдня праверыў на каронавірус усяго 152 асобы. І гэта ў краіне з насельніцтвам больш за 200 мільёнаў жыхароў. Віталь Бабін, Белсат.
Купіць расійскую нафту ў Еўропе цяпер танней, чым яе даставіць. 2 дні таму цана маркі «Уралс» абвалілася да $13 за барэль. Так нізка расійская сыравіна не падала з 1999 года. Сёння ж перастае дзейнічаць дамова ОПЕК+, якая забавязвала 24 краіны абмяжоўваць сваю нафтаздабычу дзеля ўтрымання вышэйшых коштаў. У сярэдзіне сакавіка міністр фінансаў Расіі сцвярджаў, што пры цане нафты $30 за барэль у Расіі хопіць запасаў, каб не скарачаць выдаткаў бюджэту 6 гадоў. Сённяшнюю цану $13 за барэль аналітыкі ўвогуле не разглядалі як магчымую. Цягам сакавіка расійская нафта патаннела ў 3,5 разу. На фоне такога гістарычнага падзення коштаў на нафту Белнафтахім не панізіў цэнаў на беларускіх бензастанцыях, нават на 1 капейку. Дэфіцыту тавару пакуль няма, моцнага росту коштаў таксама, але ўлады ўжо рыхтуюцца да такога сцэнара. Савет міністраў прыняў пастанову, паводле якой цэны не павінны расці больш як на 0,5% за месяц. Дагэтуль раслі і цэны, і курс валютаў. Да чаго ж рыхтавацца беларусам, распавядзе Вольга Старасціна. Усё менш і менш важыць беларускі рубель. Амерыканская і еўрапейская валюты ідуць угару. Долар сёння можна было набыць не танней, чым за 2 рублі 60 копеек. А еўра каштавала пакупніку не менш як 2 рублі 84 копейки. Должен был вырасти, наверное, рублей до 35. Просто его, может быть, искусственно сдерживали. Белорусский наш нищает. Дальше больше все нищает и нищает. Будет падать далей. Сложившаяся эпидемиологическая ситуация в стране. Может быть и дефолт. За 3 першыя месяцы года сярэдні курс долара вырас амаль на чвэрць. Ці прыцягнецца падзенне нашай нацыянальнай валюты? Які можа быць курс доллара до конца года? Самый точный ответ на этот вопрос вам, конечно, вы дали в Центробанке России. Почему? Потому что он движется ровно в тех же пропорциях и в той же динамике, как, собственно, и российский рубль. Если курс российского рубля упадет по отношению к доллару, там, скажем, до 90 рублей, да, тогда, да, он вплотную подойдет к 3 наш. Причем я имею в виду курс, обменный курс приема. Беларусы, навучаны жыццёвым досведам, ужо ведаюць, да чаго можа прывесці падзенне рубля. Наш рубль обесценивается, соответственно, стоимость всех товаров, услуг повышается, и на реальную свою заработную плату мы можем позволить себе уже по минимуму. 30-40% вырастут цены, и будет, конечно, тяжело. Безработица, наверное, опять начнется. От пенсии до пенсии так как бы, еле хватает, потому что даже вот чувствуешь продукты питания. Зашел в магазин, уже все дороже. Рост цен будет расти однозначно на промтовары, на импортные изделия. Ведаюць пра гэта і ўлады нашай краіны. Гэтак Савет міністраў выдаў пастанову аб часовых захадах для стабілізацыі сітуацыі на спажывецкім рынку, якая мае стрымаць рост коштаў. Чем это заканчивается, тоже наука об этом четко дает ответ, что если долго этим заниматься, то есть сдерживанием цен, то наступает, товар исчезает, наступает дефицит. Ці гатовыя жыхары нашай краіны зацягнуць ПСы? Што будуць рабіць, калі, напрыклад, увядуць каранцін? Наколькі часу ў іх хопіць ашчаджэнняў? Какие сбережения? Какие сбережения? На неделю. Зарплаты очень маленькие. Может, на месяц хватит. Думаю, что ненадолго, потому что у нас 2 детей. Подушка есть, и все будет добро. Только что вышел с банку, взял кредит жонце на леки. Ой, не намного. Потому что от зарплаты до зарплаты. Примерно 2 месяца, не больше. Недели 2, наверное. А наколькі ў краіне харчоў? Пры наяўнасць некаторых з іх улады паклапаціліся. Забаранілі на 3 месяцы вывозіць з нашай краіны грэчку, цыбулю і часнык. Вольга Старасціна, Белсат. Забароны забаронамі, але некаторыя рэчы ад сёння ўжо падаражэлі. Гаворка пра імпартныя мыты, тытунь і навучанне ў ВНУ. Падвысілі зборы таксама за пластыкавую упакоўку і посуд. Прэс-курант са змененымі ў красавіку коштамі. У матэрыяле Тацяны Уласенкі. 1 красавіка адзначаюць міжнародны дзень смеху. Аднак студэнтам беларускага дзяржаўнага універсітэту інфарматыкі і радыёэлектронікі сёння не да жартаў. На 5-7% для іх падвышаюць кошты на навучанне. Скарэктаваныя кошты ва універсітэце тлумачацца павелічэннем выдаткаў на адукацыю. Ситуация вообще не очень в стране, и 5-7% это много. Работать будут, меньше учиться будут. Не мы решаем это,
Стоимость обучения. Это решает гораздо выше. И все. Не поспели мы засумовать по летні штотыднёвым копеечным падаражанні бензину, адразу на 2 рубли на месяц падаражеюць і сталічныя ахоўныя стаянкі. Менскія кіроўцы заплатят 38 рублёў за месца. С учетом того, что сейчас, наверное, зарплаты у нас будут не очень в ближайшее время, то, возможно, и ударят по карману. Да. 2 рубля вроде как и немного, но сама сумма 38 рублей, как бы, я бы сказал, что это много. Базовая арендная ставка на памяшканні, што ў дзяржаўнай уласнасці, падвысіцца на 95 копеек і складзе 17 рублёў 85 копеек. Апошняе падвышэнне аренды адбывалася летась. Істотна вырастае грашовы збор для вытворцаў і пастаўнікоў пластикавай упакоўкі ды посуду. Розніца са старымі коштамі складзе 90 рублёў. За тону пластику вытворцам трэба будзе адлічыць дзяржаве 360 рублёў. Асобна 90 рублёў трэба выдаткаваць і на збор біяраскладальных мяшкоў і торбаў. Раней улады тлумачылі, што падвышэнне коштаў на прадукцыю ў пластикавай упакоўцы будзе скампенсаванае за кошт спажыўцоў. А гэта значыць, што за прадукт у неэкалагічнай тары мы, звычайныя пакупнікі, заплацім значна больш. Даражэюць імпартныя тавары, садавіна, кава і макаронныя вырабы. Імпартны алкаголь вырасце ў кошце адразу на 10-15%. Ідуць угару цэны на бытавую тэхніку. У роста цен есть несколько обоснований. Во-первых, это затруднение международной логистики в связи с коронавирусом, тяжелее доставлять импортные товары. Во-вторых, это изменение курса рубля. З 1 красавіка запрацуе агульная база невыязных грамадзянаў Беларусі і Расіі. Беларуская міліцыя і расійская паліцыя склалі агульны спіс асобаў, абмежаваных на выезд за мяжу. Але выязное насельніцтва Беларусі, што працуе дактарамі ці стаматолагамі ў Польшчы, чакаюць добрыя навіны. Сёння пачаў дзеяць закон, які прадугледжвае новы, больш хуткі спосаб праверкі ведаў для працаўнікоў, што прыехалі не з краінаў еўразвязу. Адмяняецца раней абавязковая настрафікацыя, пацверджанне дыплому, спрашчаюцца іспыты і ўладкаванне на працу. У колькасці сваіх медыкаў у Польшчы Беларусь займае другое месца пасля Украіны. Тетяна Уласенко, Белсат. Беларускія школьнікі сышлі на вясновыя вакацыі паводле раскладу. Ніякіх зменаў у сувязі з пандэміяй у краіне не прадбачыцца. Пра тое, як праходзіць пазавучэбны тыдзень падчас каронавірусу, Алена Дубовік. Трэці дзень школьных вакацыяў. Адчуванне, што беларусы ўсё ж аддаюць перавагу ідэі адседзецца ў дома і не наведваць забаўляльных месцаў. Тэатры, паркі, дзіцячыя цэнтры, нават пад вечар з сем'ямі з дзецьмі не перапоўненыя. Нягледзячы на тое, што афіцыйна каранцін у краіне не ўведзены, некаторыя беларусы знаходзяць спосабы сысці ў самаізаляцыю і хоць бы тыдзень вакацыяў правесці ў дома. Так зрабіла і сям'я Маслянковых. Я адпрасілася ў сваёй начальніцы для таго, каб працаваць з дому. Я магу. Моя праца не звязаная конкретно з офісом. Я туды больш для камунікацыі з калегамі прыходжу. Мы также ўсё працуем, а Ульяна знаходзіць сабе якія-небудзь заняткі. Яна любіць канструктары, малюе, трошки рашае матэматыку. Чым яшчэ займаюцца школьнікі ў гэты невучэбны тыдзень? Гуляю, рисую, все. Лепкой и письменностью. В школу не хочется. В школу не ходим. Шматлікія папулярныя на вакацыях імпрэзы таксама адмяніліся. Не працуе цырк, у тэатрах не паказваюць дзіцячых спектакляў. Арганізатары дзіцячых навуковых праграмаў «Разумны Менск» таксама прыпынілі працу. У нас планировалось порядка 1400 человек за 3 недели. Было куплено уже более 600 билетов. Нас поддерживали, говорили, что мы очень сомневались, идти на мероприятие или не идти, потому что беспокоились о здоровье детей. И, безусловно, они все поддерживали, что это правильное решение об отмене. Але большасць арганізацыяў працягваюць працаваць. Дзеці ходзяць у школьныя лагеры. Закрыліся на карантин толькі установы адукацыі, у педагогаў і вучняў якіх выявілі коронавірус. Спартовая школа ў Гомлі ды 5-я Менская гімназія. Дактары нагадваюць і перасцерагаюць. Отложить все поездки к бабушкам, дедушкам. Если были запланированы, просто все отменить. Абсолютно никакого контакта не должно быть. Ограничить круг общения на самый необходимый. То есть никаких больших мероприятий, детские праздники, дни рождения. Все отменить, на самом деле все просто по минимуму. И потому что дети, они являются именно носителями данного заболевания и могут передавать
эту инфекцию между собой, являясь абсолютно бессимптомными носителями. На думку Паліны Маслянковай, карантин у стане запаволіць распаўсюд віруса, але ўводзіць гэтую захаду варта было раней. Я лічу, што ўжо даўно, не толькі на вакацыях, а ўжо некалькі тыдняў таму мы мусілі змяніць нашы звычайныя звычкі і не збірацца, не вітацца, не наведваць сваіх бабуль-дзядуль. Сёння стала вядома пра смерць настаўніцы з вёскі доктара Вішакапыльскага раёну, дзе выявілі інфікаваных каронавірусам. Але ці будзе гэта падставай, каб працягнуць школьныя канікулы і засцерагчы такім чынам і настаўнікаў, невядома. Алена Дубовік, Белсат. Спадарства, гэта былі ўсе навіны серады. У гэты надзвычайны час заклікаем вас да адказнасці за здароўе сваё і блізкіх. З вами быў Вітаўт Ціўчык. Да пабачэння.